сцэнар фільма жахаў ці рэальнае жыццё. Крымінальныя гісторыі прадстаўляюць новы выпуск «Дзяўчынка-пераварацень». Гісторыя, якая ўзрушыла нават бывалых міліцыянтаў. Тэкст чытае Камбэх. Шчаслівы пачатак. Усё пачалося ў 1979 годзе у чэшскім Брно, калі на свет з'явілася Клара, трэцяя дачка Уладзіслава і маўрэцкі Маўвар. Больш за ўсё на свеце дзяўчынка любіла валейбол і сінхроннае плаванне. Калі ёй споўнілася 17 гадоў, яна сустрэла Радака Куфала, 25гадовага хлопца. Яны палюбілі адзін аднаго, і іх адносіны хутка расцвілі. У 1997 годзе Клара даведалася, што цяжарна. Каханы і бацькі пары вельмі ўзрадаваліся. Радак узяў на сябе адказнасць і ва ўсім падтрымліваў Клару. Бацькі Клары, Уладзіслаў і Маўрэска таксама дапамагалі, як маглі. Дзякуючы ім, маладая мама магла дазволіць сабе атрымаць адукацыю. У кастрычніку 1998 года нарадзіўся маленькі Якуб. Усё складывалася так добра, што пара вырашае завесці яшчэ аднаго дзіцяці. Так на свет з'явіўся Ондрай. У 2003 годзе адбыўся першы сур'ёзны крызіс у адносінах Клары і Радака. Пара не змагла знайсці рашэнне сваіх праблем, што неўзабаве прывяло да расстання. Абодва пагадзіліся, што дзеці застануцца з маці. Аднак бацька хлопчыкаў не застаўся абыякавым і актыўна ўдзельнічаў у доглядзе за дзецьмі. Праз год Клара, пад уплывам старэйшай сястры Кацярыны, паступае ў педагагічны універсітэт. Нягледзячы на жыццёвыя бязладзіцы і развод з мужам, Клара старалася наладзіць сваё жыццё. Прынамсі, стварала бачнасць. Але рашэнне, якое яна прыняла ў 2005 годзе, перавярнула не толькі жыццё Клары і яе сям'і, але і ўзрушыла ўсю Чэхію. Маладая, самотная маці вырашае удачарыць 12гадовую Анечку. Здавалася б, добрая душа хацела падарыць цяпло і дом сіротцы. Аднак Клара не ведала, у які жахлівы кругазаварот зла патрапіць яна і яе сям'я. Праз які жах пройдуць яе бедныя дзеці. Хто ж яна, дзяўчынка-пераварацень? 12гадовая сіротка Анечка мела патрэбу ў сям'і. Яна была вельмі сарамлівай і замкнёнай. У адносінах з іншымі людзьмі пазбягала зрокавага кантакту. Дачка наркаманаў, жыла адна ў вёсцы каля чэшска-польскай мяжы. Бабуля Клары Антаніна падтрымлівала бедную дзяўчынку як магла, пакуль у 2004 годзе не памерла. Тады апеку над дзяўчынкай узяла на сябе Клара. У працэсе ўстанаўлення дапамагаў нейкі Якуб Патоцка. Выхаванне 3 дзяцей і вучоба аказаліся занадта цяжкімі для маладой жанчыны. Клара кінула вучобу, а неўзабаве яна пачала губляць жыццёвую энергію. Сям'я і блізкія апісвалі яе як напружаную і змучаную. Пасля афармлення юрыдычных фармальнасцяў Клара з дзецьмі пераязджае ў Кужым. Невялікае мястэчка, у якім пражывала каля 10 000 людзей, не магло пахваліцца сенсацыямі. У яго межах, акрамя жылых і службовых будынкаў, можна было знайсці толькі замак і царкву. Неўзабаве пасля змены месца жыхарства з Кларай стала адбывацца нешта дзіўнае. Яна цалкам адрэзала сябе ад сям'і і сяброў. Яна ўсім патлумачыла, што ў яе праблемы з выхаваннем дзяцей. Аднак справа выглядала зусім інакш. Недалёка ад дома, які здымала Клара Маўвэрова, жыў Эдуард Твердэ. Мужчына нядаўна скончыў рамонт дзіцячага пакоя, які ён рыхтаваў для свайго навароджанага дзіцяці. У пакоі былі ўсе неабходныя рэчы, у тым ліку і маленькая камера. З дапамогай гэтай прылады ён збіраўся назіраць за дзіцём, знаходзячыся ў гасцінай перад тэлевізарам. 7 мая 2007 года, чакаючы навін з лякарні, дзе вось-вось павінна было з'явіцца яго дзіця, ён вырашыў праверыць якасць камеры. Але акрамя радыёперашкод, на экране з'явілася нешта зусім іншае. Ён убачыў цёмны і брудны склеп, а на падлозе ляжала звязанае дзіця. Спачатку Эдуард падумаў, што гэта нейкая забаўка для дзяцей суседзяў і вырашыў не турбавацца пра гэта.
Тым больш трэба было ехаць за жонкай і дзіцём. Вярнуўшыся дадому, мужчына зноў уключыў тэлевізар. Усё той жа склеп, усё тое ж дзіця. Але цяпер дзіцяці хтосьці карміў, нават не развязаўшы вяроўкі. Зразумела, што гэта не дзіцячая забава. Эдуард Тварде патэлефанаваў у паліцыю. Паліцыянты выявілі, што камера не змагла б зафіксаваць тое, што адбываецца на вялікай адлегласці. Значыць, дзіцяці ўтрымлівалі дзесьці паблізу. Афіцэры пайшлі да суседзяў. Зняволенне. Паліцыянты пагрукаліся ў дзверы Клары Маўэравай. Жанчына на пытанне пра хлопчыка адказала толькі, што ў яе адно дзіцяці, 12гадовая Анечка, якая ў дадзены момант хварэе і спіць у сваім пакоі. Не было ніякіх падставаў не давяраць ёй. Афіцэры развіталіся і пашлі далей. Прачасаўшы мясцовасць, яны вярнуліся ў дом Эдуарда, які ўключыў ім частку запісу з таго моманту, калі пачаўся допыт суседзяў. Патрульныя звярнулі ўвагу, што на відэа яны чуюць гучную музыку. Такая ж музыка грала ў Клары Маўэравай. Стала ясна, што ў падвале жанчыны знаходзіцца зачынены хлопчык. Міліцыянты ўварваліся ў дом жанчыны. Пад лесвіцай яны выявілі зачыненыя на замок дзверы. Клара тлумачыла, што не зрабіла нічога дрэннага. Яна крычала, што здымае гэты дом, і яе ніколі не цікавіла, што знаходзіцца ў падвале пад лесвіцай. Дзверы ніяк не паддаваліся, а жанчына настойвала, што ў яе няма ні ключа, ні наогул хоць нейкага ўяўлення, што можа хавацца за дзвярыма. Цярпенне афіцэраў скончылася, і яны выклікалі пажарную службу. Пакуль пажарныя спрабавалі выламаць замок, з верхняга паверха збегла Анечка. Дзіця запала ў істэрыку і пачало крычаць і сваім целам закрывала ўваход у падвал. Паліцыянтам прыйшлося адцягнуць яе і аддаць маці. Дзверы нарэшце здаліся. Афіцэры ўвайшлі ўнутр. Са склепа паваліў жудасны пах бруду, экскрементаў, ваніт і мачы. Як пазней высветлілася, падвал пад лесвіцай быў турмой, у якой Клара заключыла маленькага хлопчыка. Жанчына была ў стане нервовага зрыву. Яна не магла выціснуць сябе нават слова. На месца прыбыла яе сястра Кацярына, якая патлумачыла афіцэрам, што Ондрый застаўся ў гэтым месцы па ўласным жаданні, таму што яму падабаецца гуляць у Гарры Поттера. Паліцыянты фатаграфавалі месца злачынства, а знойдзены хлопчык усміхаўся прамяністай усмешкай, як быццам яго выдрэсіравалі так рабіць. Ондрыя даставілі ў бальніцу. Яго псіхічны стан быў вельмі цяжкім. Дзіўна, але чым далей ён быў ад склепа, тым больш адчуваў страх. Як толькі ён убачыў нейкую карціну на сцяне, ён закрычаў, што бачыць прывіда. Лекарам прыйшлося прыбраць усе карціны ў яго палаце. Яму сніліся кашмары, ён крычаў і прасіў лекараў забіць яго. На яго целе былі выяўленыя шматлікія раны і шнары, уключаючы вобласць пахвіны. Усе казалі, што яго катавалі. Лекары таксама звярнулі ўвагу на характэрны шнар на ягадзіцах. Старэйшы брат Ондрая, Якуб, іх прыёмная сястра Аніка былі дастаўленыя ў цэнтр апекі. Хлопчык спачатку быў вельмі напалоханы і не хацеў размаўляць з паліцыяй. Падчас агляду лекары выявілі ў яго характэрныя рубцы на руках і ў вобласці пахвіны. Сляды былі такія ж, як у брата. На пытанне, адкуль яны ўзяліся, ён адказаў, што доўгія шнары засталіся пасля вяходкі, а тыя, што ніжэй пояса, з'явіліся з-за укусаў шэршняў падчас адной з сямейных вылазак за горад. Вядома, ніхто не верыў у гэтак на перакручаную гісторыю, аднак следчыя вырашылі не мучыць хлопчыка, а паступова заваёўваць яго давер. Падчас расследавання высветлілася, што маці параніла хлопчыкаў відэльцам і паліла іх цыгарэтамі. Клара не была курцом, яна купляла цыгарэты толькі для таго, каб катаваць дзяцей. Анішка ж маўчала. Яна не давала сябе аглядзець, пастаянна крычала, кусалася і вельмі дрэнна рэагавала на дакрананні. Ёй далі алоўкі, каб яе супакоіць. Дзяўчына дастала чорны аловак і пачала маляваць геаметрычныя фігуры. Акрамя таго, на лістку яна напісала матэматычныя прыклады, якія ніяк не магло ведаць дзіця яе ўзросту. Праз некалькі дзён Анішка збегла, скарыстаўшыся няўважлівасцю няні. Яна выбралася з адчыненага акна і знікла. Пачаліся маштабныя пошукі.
якія ні да чаго не прывялі. Хто такая Анечка? Падчас гутарак з псіхолагам Ондрый прызнаўся, што Клара забрала яго са школы, схлусіўшы настаўнікам, што хлопчык глуханямы. У снежні 2006 года жанчына замкнула сына ў склепе, дзе ён правёў амаль 5 месяцаў. Але ў жанчыны былі памочнікі. Высветлілася, што працаўніца сацыяльнага цэнтра і дзіцячага садка Лучак, куды хадзілі хлопчыкі, Ханна Басава, а таксама цётка хлопчыкаў, былі датычныя да злачынства. Клара і Кацярына былі затрыманыя. Ханну адпусцілі праз адсутнасць доказаў. Адзінае, яна прызналася толькі ў тым, што раз ці два замыкала хлопчыкаў у адным з дзіцячых пакояў. Гэта павінна было быць пакараннем за дрэнныя паводзіны. Падчас ператрусу высветлілася, што Анечка была зусім не тым чалавекам, за якога сябе выдавала. Людзі, якія звярнуліся ў паліцыю, сцвярджалі, што 13гадовая дзяўчынка на самай справе была 32гадовай Барбарай Скрыловай. Высветлілася, што яна таксама была аднакурсніцай Кацярыны Мауэравай, сястры Клары і роднай цёткі хлопчыкаў. Таксама яна працавала ў дзіцячым садку Лучак. Барбара Анечка Скрылова, якая да гэтага часу лічылася зніклай без звестак, адправіла паліцыянтам ліст, у якім тлумачыла, што Ондрый быў зачынены ў склепе, таму што быў грубы і пагражаў смерцю сястры і маці. Следчыя высветлілі, як жа дарослая жанчына трапіла пад апеку маладой маці. Аказалася, што суд вынес рашэнне аб усынаўленні на падставе перададзеных яму ўзораў ДНК, якія належалі іншаму чалавеку, дачцэ вядомага чэшскага акцёра Віктара Скала, які быў членам секты Рух Святога Грааля. Паліцыя накіравалася да дома Віктара. Мужчына прызнаўся, што дзіця бачыў толькі адзін раз, а ўсе фармальнасці афармляла Кацярына Мауэрава. А тым часам хлопчыкі спрабавалі вярнуцца да нармальнага жыцця. Ондрый спрабаваў знайсці сяброў, шукаў кампанію. Пасля такога доўгага знаходжання ў зняволенні кантакт з іншым чалавекам здаваўся яму выратаваннем. Жудасна ўсведамляць, што 8гадовае дзіця было зачаравана такімі вынаходкамі, як зубная паста і грабянец. Якуб не мог самастойна есці, мыцца і апранацца. Яму давялося ўсяму вучыцца літаральна спачатку. Праз год, 15 чэрвеня 2008 года, Барбара Скрылова з'явілася ў чэшскім пасольстве, размешчаным на тэрыторыі Даніі. Жанчына мела намер падаць заяву на атрыманне пашпарта. У той час усе ў Чэхіі ведалі яе, таму, натуральна, запатрабавалі тлумачэнняў. Жанчына ў розшуку патлумачыла, што прыняла аблічча Анечкі, бо ўнутрана адчувала сябе дзіцём. На яе думку, у той момант, калі людзі бачылі ў ёй маленькую дзяўчынку, яны былі вельмі добрыя да яе, а жыццё дарослага чалавека вельмі цяжкае. Яе адпусцілі праз адсутнасць доказаў. Праз некалькі дзён Барбара паведаміла СМІ, што хоча супрацоўнічаць і распавесці сваю версію гісторыі. Падчас інтэрв'ю яна прызналася, што асоба Анечкі прыйшла ёй у галаву падчас працы ў дзіцячым садку Лучак. Менавіта там, даглядаючы за дзецьмі, яна выявіла, што адчувае сябе маленькім дзіцём. На працягу ўсяго інтэрв'ю яна казала ў 3 асобах. Жанчына цалкам выцесніла з сябе дарослага чалавека. Калі яе спыталі пра Клару і Кацярыну Мауэравых, яна сказала, што абедзве жанчыны вельмі ёй дапамагалі і разумелі яе праблемы. Калі ж размова зайшла пра хлопчыкаў, яна адказвала толькі, што Ондрый быў зачынены ў пакаранне толькі адзін раз, якраз тады, калі афіцэры ўварваліся ў дом. Следчыя, слухаючы гэтыя заявы, сумняваліся, ці з'яўляецца Барбара Скрылова ахвярай, ці, можа быць, катам. У выніку жанчыну затрымалі. Падчас следства высветлілася, што Барбара Скрылова падчас вучобы падрабіла пасведчанне, выкарыстаўшы фатаграфію Кацярыны Мауэравай, што з'яўляецца злачынствам. Хоць гэта ніяк і не звязана з гісторыяй хлопчыкаў, гэта, безумоўна, паслужыла добрай падставай для затрымання падазраванай. 16 мая 2008 года павінна было пачацца слуханне, але Анечка зноў растварылася ў паветры. Паказанні хлопчыкаў.
Хлопчыкі падчас допытаў пачалі распавядаць пра мужчын, якія наведвалі іх дом і ведалі пра ўсю сітуацыю. Адным з іх быў Ян Скрла, брат Барбары, а іншым быў Ян Турак, знаёмы ўсіх датычных да справы. Як высветлілася пазней, усе падазраваныя належалі да секты Рух Святога Грааля. Абодва мужчыны таксама працавалі ў дзіцячым садочку Лучак. Пры ператрусе былі знойдзеныя падробленыя дакументы. З іх вынікала, што кожны малы, які наведваў гэтую установу, пакутваў смяротным захворваннем. Фактычна, усе апісаныя людзі былі здаровыя. Следчыя так і не высветлілі, навошта ім спатрэбіліся гэтыя дакументы. У далейшых паказаннях Ондрый і Якуб згадалі, што Клара была для іх добрай мамай да лета 2006 года. Пасля яны бачылі толькі агрэсію і жорсткасць. Яны ўспомнілі аб сямейнай паездцы ў лясную хаціну за горадам, якая на самай справе была нечым накшталт таемнага сходу педафільска-канібальнай секты. Хлопчыкі былі зачыненыя ў клетках для сабак, куды іх пасадзіў Ян Турак. Дзяцей катавалі вельмі жорстка. Іх білі з прашкамі ад пояса, тапілі ў ванне, прымушалі капаць уласныя магілы, у якія яны павінны былі класціся, і прымушалі прычыняць адзін адному боль. На заднім плане чуліся спевы, праводзіліся нейкія рытуалы. Мяркуючы па сведчаннях хлопцаў, іх дрэсіравалі як сабак. Не канец. У канцы лета 2008 года Мартин Фарнер, вядомы чэшскі пісьменнік і драматург, вырашыў пераехаць з сям'ёй у Нарвегію. Там ён павінен быў пачаць новую працу ў адным з тэатраў. Аднак паездка не ўдалася, і яго жонка з дзецьмі вярнуліся ў Чэхію. З мужчынам застаўся толькі яго сын Адам. Хлопчык пачаў наведваць школу. З самага пачатку настаўнікі непакоіліся аб яго паводзінах. Юнак пастаянна хадзіў напружаны, маўклівы, а таксама падазрона апранаўся. Стараўся прыкрыць усё цела. Аднойчы Адам, апытаны школьнікамі, прызнаўся, што стаў ахвярай сексуальных дамаганняў. Бацька выкарыстаў яго, а затым прадаваў яго цела іншым мужчынам. У пачатку снежня 2008 года Мартина Фарнера арыштавалі, а хлопчыка адправілі ў лякарню, з якой ён уцёк праз некалькі дзён. Пазней сведкі заявілі, што бачылі, як ён кінуўся да прыпаркаванай машыны, якая кранулася з віскам шын. 19 снежня 2008 года адна з партій гатэля ў Бёргане заўважыла Адама ў кампаніі дарослага мужчыны. Хуткія паліцэйскія дзеянні прывялі да затрымання незнаёмца і выратавання хлопчыка. Аднак аказалася, што хлопчык на самай справе дзяўчынка, а дакладней жанчына па імені Барбара. Мартин Фарнер адмовіўся даваць якія-небудзь паказанні. Заявіў толькі, што афіцэры ўсё роўна не зразумеюць мэту і характар гэтых містыфікацый. Ён быў арыштаваны і вызвалены. Дзіцяці не існавала, таму не было падстаў вінаваціць мужчыну ў дамаганнях і педафіліі. Барбара Скрылова была адпраўлена ў Чэхію. Падчас допыту жанчына настойвала на тым, што стала ахвярай змовы, падзвергалася катаванням і згвалтаванням. Ніхто ёй не верыў. У ходзе экспертызы высветлілася, што не было ніякіх слядоў катаванняў. Пераломным момантам следства аказаўся раскол сярод саміх падазроных. Барбара Скрылова, жадаючы выратаваць уласную скуру, абвінаваціла Клару Мауэрову. Маці Ондрая і Якуба, даведаўшыся пра гэта, вырашыла парушыць маўчанне. Дзякуючы гэтым паказанням, 11 студзеня 2008 года паліцыя змагла прадставіць Барбары абвінавачванні ў жорсткім абыходжанні з хлопчыкамі. Абвінавачаная заявіла, што Клара разам з сястрой Кацярынай і Ханнай Басовай прымушалі яе. Яна настойвала, што ёй прамылі мазгі. 2 красавіка 2008 года расследаванне было афіцыйна закрыта. Пачалася падрыхтоўка да працэсу. 21 красавіка 2008 года усім зацікаўленым бакам было прад'яўлена абвінаваўчае заключэнне. Клара і Кацярына Мауэрова, а таксама Ян Скрла і Ханна Басова былі абвінавачаныя ў жорсткім абыходжанні з непаўналетнімі, а таксама ў халатнасці ў дачыненні да дзяцей, за якіх яны неслі адказнасць. Усім чатыром пагражала да 12 гадоў турмы.
Барбара Скрылова і Ян Турак былі абвінавачаныя ва ўжыванні гвалтаў у дачыненні да непаўналетніх. Пракурор патрабаваў кваліфікаваць учынак як асабліва жорсткі. Ім пагражала да 8 гадоў турмы. 17 чэрвеня 2009 года кожны з падсудных быў асуджаны. Кацярына Маўвэрава – 10 гадоў пазбаўлення волі. Клара Маўвэрава – 9 гадоў пазбаўлення волі. Ханна Басова – 7 гадоў пазбаўлення волі. Ян Скрыла – 7 гадоў пазбаўлення волі. Барбара Скрылова – 5 гадоў пазбаўлення волі. Кожны з асуджаных ужо знаходзіцца на волі. Барбара Скрылова жыве ў адзіноце. Ёй прадстаўлены апякун, і яна ўвесь час лечыцца. Па словах псіхіятраў, у жанчыны ёсць расчапленне асобы, а ў яе целе жывуць 6 чалавек. Вы праслухалі падкаст крымінальнай гісторыі ад Комікс BY. Падпісывайцеся, каб не прапусціць наступныя выпускі. Тэкст чытаў Камбэх.